Похваленный Иисус Христос. Давайте помолимся перед нашей встречей у имя Отца и Сына и Духа Святого. Отче наш. Сідайте, коли ласка. На попередніх зустрічах ми говорили про символ веры и то, что там записано. Что значит верить, у что у основном мы верим, головные правды веры. Говорили про костельные наказы. И теперь несколько встреч скажем про костельные заповеди, или, бы сказать, Божие заповеди. Іх яшчэ называюць дэкалог, бо з грэцкай мовы гэта слово азначае 10 слоў. Дека 10, логос слова. Гэта 10 запаведзяў, дадзеныя нам Богам. Яны былі дадзеныя, калі Майсей выводзіў яўрэяў з егіпецкай зямлі, куды яны калісьці перасяліліся, і паступова іх стан жыцця стаў нагадваць няволю. Таму Майсей, згодна з Божай воляй, іх выводзіць з Егіпта, і гэты доўгі шлях, ён насамрэч не павінен быць такі доўгі да Ізраіля, але ён быў доўгі, таму што Бог захацеў стварыць новае пакаленне, новый народ, і гэтаму народу дае запаведзі. Яны, зразумела, у старым запавеце сфармуліраваны не зусім так, як мы іх цяпер завучваем на памяць ці чытаем у катэхізісе касцёла, напрыклад. Таму што штосьці несумяшчальнае, неактуальная для нас. Не сама запаведь якая-небудзь неактуальная, але там, напрыклад, сказано: не пажадай жонкі бліжняга свайго, ні вала яго, ні нявольніка ягонага. Мы жывём па-іншаму вядзём быт свой, па-іншаму грамадскія адносіны будуем. Таму запаведзі, яны узятыя, іх сэрца ўзята, аснова старога запавету, але сфармуліраваны крыху па-іншаму. Можна заўважыць, што ў многіх малітоўніках, катэхізісах запаведзі пачынаюцца вось гэтым урыўкам якраз, які папярэднічае перадачы запаведзям ад Бога Майсею і выбранаму народу. Я, пан Бог твой, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, з дому няволі. Першае: няма іншых багоў апроч мяне. Другое, і так далей. Гэты ўступ нам паказвае, што выкананне запаведзяў дазваляе не быць нявольнікам. Не быць нявольнікам сваіх грахоў, страсцей, залежнасцей, кепскіх схільнасцей. Таму яўрэю выходзіць з адной няволі фізічнай егіпецкай, але таксама, дзякуючы Божаму ўплыву, выходзіць і з няволі духоўнай. І нам запаведзі дадзеныя, каб мы маглі выйсці з егіпецкай няволі, з духоўнай волі, з няволі граху. Можна сказаць, што запаведзі гэта як чырвонае святло, калі б ёсць правілы руху у горадзе, у вёсцы, якія мы захоўваем, і па-за населенымі пунктамі. Калі б кожны ездзіў так, як ён хацеў, то быў бы хаос. Калі б усе адначасова хацелі б паехаць на скрыжаванні, напрыклад, то гэта было б вельмі небяспечна і прывяло б да шматлікіх трагедый. Таму запаведзі не трэба ўспрымаць як абмежаванне мяне, маёй свабоды, але, наадварот, як магчымасць увесці парадак у маё жыццё. Яўрэйскія мудрацы
яны як тлумачылі ізраільскаму народу, што, напрыклад, з'яўляецца узнагародай, цікавая думка зараз прагучыць, узнагародай за захаванне запаведзей. Ну, конечно, мы можем сказаць, што як памром, там попадзем на неба, але запаведзі ўсё ж такі нават у такім кантэксце часта ўспрымаецца як штосьці, што не зусім прыемнае, трэба пацярпець. Вот трэба вучыцца ў школе, а каб можна было не вучыцца, там было б яшчэ лепей. Вучыцца трэба ва універсітэце, каб можна было не вучыцца, было б яшчэ лепей. А яны казалі мудрацы яўрэйскія сваім вернікам, узнагарода за захаванне запаведзей сама запаведзь, само яе існаванне. Вернемся давайте до этой аналогии с правилами дорожного руху. Якая узнагарода за тое, что я захоўваю правила дорожного руху? Что я могу бяспечна перамяшчацца. І іншае таксама. І ніякай узнагароды не трэба. Самі правілы, яны ўжо з'яўляюцца для мяне узнагароды. І запаведь гэта для мяне узнагарода. У якім сэнсе? Калі я іх захоўваю і правільна разумею правільна, што яны мне дадзеныя, то я магу быць шчаслівым. А па-сапраўднаму шчаслівым без захавання запаведзей не магу быць. Можна паспрабаваць сабе уявіць грамадства, дзе усе парушалі усе запаведзі. Гэта было грамадства, дзе ўсе спрабавалі кожнага адзін аднаго падмануць, забіць, не свяцілі Божае імя і гэтак далей. Дзе было поўна распусты, гэта пекла, там, дзе не захоўваюць запаведзі. Толькі што мы часамі выбіраем, якія запаведзі захоўваць. Гэта нам больш падабаецца, гэта не. А уявім сабе месца, дзе б усе захоўвалі запаведзі. Усе людзі, усе запаведзі. Это б ужо тады было б неба. І якая узнагарода? Вось якая тут узнагарода? Мы просто захоўваем запаведзі. Ну, можа, не просто, не так іх лёгка захаваць. Мы захоўваем запаведзі. І запаведзі – это наша узнагарода. Яны ставяць нам рамкі. Это рамкі не агароджа, якая дазваляе нам не ўпасці ў прорву. Нельга успрымаць хрысціянства, як у сектах некаторых спрабуюць здамінаваць і рэгуляваць усе сферы, усе аспекты жыцця чалавека. Вот гэта будзе твой муж, твоя жонка, такая мае быць твоя прафесія, вот у гэта ты маеш апранацца і гэтак далей. Запаведзі хрысціянскія сфармуляваны так, што гэта агароджа, унутры якой у мяне ёсць вялікая прастора для свабоды, для развіцця, для крэатыўнасці, вялікае поле. Агароджа, каб не ўпасці ў бездну. Агароджа, каб пазбегнуць анархіі ў грамадстве, напрыклад. І адным з аргументам існавання Бога з'яўляецца тое, што ў розныя часы, у розныя грамадствы так ці інакш мелі нешта падобнае на 10 запаведзей. І часта яны ідэнтычныя, ці амаль супадаюць. Там, не забівай, будь справядлівым, не крадзі. Можна сказаць, што пачуццё такой маральнасці, якое закладзена ў чалавеку, аргумент на існаванне Бога. Пачуццё, што штосьці можа быць кепскім маральна, а штосьці можа быць добрым маральна. Адкуль мы это ведаем? Як магло так стацца, што і ў той далёкай якой-небудзь краіне, дзе жыве племя, якое там не ўмее ні чытаць, ні пісаць, не ведае тэхналогій, яно мае якія падобныя ўяўленні, што правільна, што добра, што правільна, што кепска. І мы маем нейкія падобныя. І разумеем, дзе, калі ёсць нейкае скажэнне, што гэта нейкая памылка. Вось, таму на запаведзі, калі мы іх захоўваем, мы атрымліваем сапраўднае шчасце. Это шчасце хрысціян ведаць і быць перакананымі, што мы паступаем правільна.
Паступаюць хрысціяне правільна, калі выконваюць запаведзі, калі выконваюць Божую волю. А Божая воля ў тым, каб выконваць запаведзі. Часамі это трэба ўмець распазнаць, як выканаць запаведзь у тым ці іншым выпадку. Бо калі запаведзь гучыць не забівае, ну зразумела, што, напэўна, ніхто з вас не меў такіх памкненняў, што вот там пойду і заб'ю кого-то. Але выхаванне сябе ў Божым духу, свайго сумлення можа падказаць, напрыклад, калі мы кажам, ужо знаходзімся пры гэтай запаведзі, што не забівай азначае таксама не рызыкуй сваім жыццём без патрэбы. Адна справа пажарны, які ратуе людзей на пажары, ён рызыкуе сваё жыццё, але ёсць такая патрэба. А іншая справа, калі хтосьці, ну не ведаю, нырае, купаецца ў забароненым месцы, дзе такое дно, што ён можа зламаць сабе карак і памерці, ці стаць інвалідам. Ён парушае запаведь, не забівае. Каго ён забівае? Сябе спрабуе забіць. Вось. І ўсё гэта, на гэта патрэбны час супрацоўніцтва з Богам, каб умець разумець запаведзі, адкрыць у кантэксце запаведзі Божую волю і яе выконваць. Пасля грэхападзення першых людзей Адама і Евы адно з эфектаў грэхападзення было тое, што людзі сталі схільнымі чыніць зло. Памятаем, апостол нават пісаў, што ў часы новых запаветаў апостол Павел: «Дабро, якое я хачу рабіць, не раблю, а зло, якое не хачу рабіць, раблю». У такім сэнсе, што часамі само неяк узнікае думка зрабіць штосьці кепскае. І час ад часу мы ўсё ж такі падаем. Таму нам патрэбны быў Пан Jesús, які паступова грамадству дае магчымасць вырвацца з гэтых схільнасцей. І той, хто спрабуе падымацца сваіх грахоў, з гэтых сваіх парушэнняў запаведзей, ён зможа апынуцца на небе, дзе ўжо не будзе мець такой схільнасці грашыць, ну, можна так сказаць. Дзе ўжо застанецца яго схільнасць толькі рабіць дабро, такая завучаная, добрая прывычка любіць дабро і яго рабіць. І на запаведзі мы можам паглядзець і ў негатыўным плане, і ў пазітыўным. Як ужывае слова негатыўна і пазітыўна, у такім сэнсе, як штосьці яны забараняюць і што яны дазваляюць таксама. Калі запаведь не забівае ёсць, значыць, Божая воля ў тым, каб мы клапаціліся. Што запаведь дазваляе? Клапаціцца пра сваё жыццё і жыццё іншых людзей, напрыклад. Запаведь памятаць дзень святы святкаваць. Яна дазваляе і заахвочвае. Это клопат, каб у нас былі жывыя адносіны з Богам і гэтак далей. Вось. Бо мы не жывём на зямлі, каб не грашыць. Это не місія чалавека не грашыць. Калі столько з такой місіі, то замест аднаго граху прыходзіць другі. То каб не зграшыць, калі б мы так жылі, то каб не зграшыць. Мы жывём, каб рабіць дабро. Калі я раблю дабро, тады я не грашу. Бо грэх – это недахоп добра, зло – это адсутнасць добра. Вось. Таму і на запаведзі можна паглядзець у такім пазітыўным плане. Да чаго яны нас заахвочваюць? Клапаціся пра сваё здароўе. Клапаціся пра сваю жонку, пра сваю сям'ю. Тады ты не жадаеш чужой жонкі, напрыклад, і гэтак далей. Вось. Запаведзі прынята дзяліць на дзве групы. А яшчэ трэба сказаць, што у католікаў і праваслаўных і у грэка-католікаў крыху па-іншаму сфармуліраваны запаведзі. Іх сутнасць такая самая, але калі вот мы б назвалі, якая першая, якая трэцяя, якая пятая запаведь, там не было б, там было б трошку несупадзення ў гэтым. У фармуліроўцы, але па змесце і па сутнасці яны такія самыя. Вось, таму, можа быць, непразумна, мы скажам, там пятая запаведь, а у праваслаўнага не тое будзе мець на ўвазе пад пятай запаведзю. Вось. Так, калі мы кажам это класічна, як у катэхізісе у нашого рымскага касцёла напісана, сфармуліраваны запаведзі, іх прынята дзяліць на дзве групы.
Першая група – это першая заповедь, другая и третья, а другая група – это с 4 по 10 уключена. Таму можна часамі ў касцёлах заўважыць, калі намаляваны это каменныя таблічкі з запаведзямі, ці пералікам запаведзі, ці проста нумарамі 1, 2, 3, сімвалічна так прадстаўлены запаведзі, то часта гэтыя таблічкі дзве, і часамі тут могуць быць напісана ад 1 по 5, на другой таблічцы ад 6 по 10, ну бо просто можна пораўну падзяліць запаведзі на ад 1 до 5, ад 5 до 10. А часамі 1, 2, 3, а тут будзе аж 4 і далей. Бо першыя 3 запаведзі яны адносяцца непасрэдна прама нашых адносін з Богам, а 4 і далей нашых адносін з бліжнімі. Не май іншых багоў проч мяне, не ўжывай імя Божага надарэмна, памятай дзень святы святкаваць, першыя 3 запаведзі. Непасрэдна адносяцца да Бога. А далей ужо не забівай, не чужалож, не крадзі, не сведчы фальшыва супраць бліжняга твайго, не пажадай жонкі бліжняга твайго, не таго, што належыць бліжняму твайму. Гэта датычыць ужо адносін з бліжнімі. Хоць усе запаведзі, мы ж так і кажам, што яны Божыя, Богам дадзеныя, і ўсе яны адносяцца в нейкім сэнсе. Нельга так конкретно, выразна раздзяліць, што это толькі да Бога, это толькі для чалавека. Кожны грэх, кожнае парушэнне любой запаведзі, яно парушае адносіны з Богам, з бліжнімі і самога чалавека з сабою. Вось. Але некаторыя, калі робяць, перад чым ісці да споведзі, робяць выпрабаванне сумлення. Мы яго яшчэ называем рахункам сумлення, праверку свайго сумлення. Яны арыентуюцца на запаведзі. Это самы просты варыянт, напэўна. Адкрыць спіс запаведзей, ці прыгадаць сабе спіс запаведзей і задаваць пытанне, ці парушаў я гэтую запаведзь, гэтую. Але некаторыя рахунак сумлення робяць, правяраючы сябе па запаведзях любові. Што пан Езус сказаў: любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім, усім розумам тваёй, усёй душою тваёй, а бліжняга свайго як самога сябе. Можна і па гэтым сябе праверыць. А можна это і сумясціць. Это хто, які метад больш палюбіць, адкрые, каму ён будзе больш блізкі. Вось. А в запаведзі любові это як бы яшчэ па-іншаму сфармуляваныя 10 запаведзяў. Больш коротка і в нейкім сэнсе нават больш ёмка. Як мы любім Бога і бліжняга, то тады і захоўваем запаведзі. В гэтым это праяўляецца. Не будзем блытаць любоў толькі з эмоцыямі ці з пачуццямі. Это яшчэ і паводзіны, выбар. Першая запаведь: не май іншых багоў апроч мяне. Пра яе пагаворым сёння, напэўна. Ёсць непасрэднае, давайте скажем так, пра 10 запаведзей, ёсць непасрэднае парушэнне запаведзі у чымсьці сур'ёзным, прамое. І парушэнне запаведзі не май іншых багоў апроч мяне будзе атэізм, нявер'е ў Бога, агностыцызм. Гэта, хтосьці кажа па-простаму духоўная лянота, калі чалавек кажа: я не ведаю, можа Бог ёсць, можа яго няма, можа ёсць нейкая вышэйшая сіла. Гэта таксама нейкае нявер'е ў Бога. Ёсць практычны атэізм, калі чалавек кажа словамі: нейкі Бог ёсць недзе там, я веру ў яго, але жыве так, як быццам бы Бога не было. І, напэўна, мы ўсе, калі робім грэх, у той момант, калі яго робім, паступаем так, як быццам бы Бога не было. Як быццам бы для нас яго не было. Вось прамое адмаўленне існавання Бога. Потым парушэннем этой запаведзі з'яўляецца нежаданне нават ставіць пытанне, ці Бог ёсць ці не. Жыць, як быццам бы Бога не было. Вера ў нейкіх іншых багоў. Я не думаю, што сярод нас ёсць тыя, хто мае такую спакусу маліцца там Буддзе ці яшчэ штосьці падобнае. Гэта можа быць таксама, што цяпер больш распаўсюджана,
вера ў гараскопы, напрыклад. Мы ведаем, што Бог схаваў ад нас будучыню. Значыць, в этом была нейкая прычына, што мы не ведаем сваю будучыню. Мы ведаем яе агульна. Я вам магу расказаць вашу будучыню, потым по 5 рублей саберуць. Калі будзеш грашыць, будзеш мець вечнае пакаранне. А не будзеш грашыць, будзеш шчаслівы ўжо тут на зямлі і там у небе. Все, по 5 рублей з вас. Я вам расказаў вашу будучыню. Але мы хацелі, мы ж хочам там ведаць, там, ці в універсітэт там дачка паступіць, яшчэ што-небудзь такое, ці там жонку добрую знойдзе хтосьці. Вось. Але калі Бог ад нас закрыў ту будучыню, значыць, так трэба было. Мы не давяраем тады Богу, што Ён правядзе нас праз усе выпрабаванні і што ўсё будзе добра ўрэшце рэшт, калі мы верныя Богу, бо Ён нам заўсёды верны. Вось. Вера ў гараскопы. Ну, адна справа, калі хтосьці там пачытаў, каб, можа, нават пасмяяцца з гэтага гараскопа, не верыць, што так сапраўды ёсць. А іншая справа, калі неяк спрабуе сваё жыццё будаваць адносна таго, што ён прачытаў ці пачуў. І больш, што гэта вельмі дзіўная вера, бо як бы калі пачытаць гараскопы на той самы дзень, то яны часамі супярэчаць адно аднаму, а часцей за ўсё яны напісаны проста такімі агульнымі словамі, што ўсё да ўсіх будзе пасаваць. І можна сказаць, што ўсё заўсёды спраўджваецца. Там просто так, вода такая напісана спецыяльна. Вось. І гэта розныя чараўніцтвы, гаданні, вось гэта будзе парушэннем запаведзей. Няма іншых багоў апроч мяне. З гэтай запаведзю, ну да, будзе звязана такое адсутнасць даверу, а яшчэ да Бога забабоны, там розныя ж ёсць забабоны, там ідём і там кот чорны перабег, і ўжо мы перажываем, што можа не так, што можа варочацца трэба дадому, штосьці будзе не так, ці там праз парог не вітацца. Адна справа, калі хтосьці не вітаецца, ці не развітваецца праз парог, бо это выражэнне яго, бо так прынята ў яго асяроддзі, некультурна это будзе праз парог развітацца ці прывітацца. А іншая справа, калі ён укладае ў гэта нейкі магічны сэнс, што калі павітаемся, то нам будзе это і кепска. Вось. Я памятаю, за тымі катамі у нас то многія лічаць, што чорны кот ён прыносіць няшчасце. А ў моей бабулі ў вёсцы быў такі кот рознакаляровы, там трошку руды, трошку шэры, трошку белы. І яна казала, от, лічыцца, што это шчасце прыносіць такі кот. І я быў неяк в Англіі, і ў аднаго ксяндза жыў такі кот рознакаляровы. Кажа, ведаеш, у нас в Англіі лічыцца, што вот это рознакаляровы, это няшчасце прыносіць. А другі быў чорны, а вот это шчасце прыносіць у нас, так лічыцца. Таму это такое справа. Мы спрабуем, можа быць, неяк ўсё мець над усім кантроль, і з гэтага ўзнікаюць таксама гэтыя забабоны і жаданні гэтага чараўніцтва. З гэтага ўзнік грэх таксама Адама і Евы. Мець над усім кантроль. Іх спакуса была якая? Калі з'ясце з дрэва пазнання добра і зла, станеце як богі. Вы будзеце багамі. Вы будете все контролировать. Вы будете решать, что добро, что зло. Это их был грех. А не там некое яблони одной было, древо одного шклада было Богу, а яны взяли это съели. Як дети праз плот у колгасный этот сад залезли и не в свой, и там их там зловили. Не так. Вы будете как боги, вы будете выражать, что добро, а что зло. Познание добра и зла, так называется это древо. А ўжо у мастацтве сімвалічна трэба нейка яго намаляваць, ну то там намалююць ці яблыню, ці яшчэ штосьці. Вось, і вот это жаданне кантролю заняць месца Бога. Пра гэта першая запаведь. Можа быць, нейкая рэч заняла першае месца у нас, месца Бога. Тут можна гаварыць пра залежнасці. Яны бываюць і хімічныя, і нехімічныя, ад нейкіх рэчываў, можа, лудаманія
азартных гульняў і гэтак далей. Эратаманія. Тут можна гаварыць таксама, што нейкі чалавек зойме для нас месца Бога, а не мы самі нават. Ці нейкая рэч. Вось усё гэта будзе супраць гэтай запаведзі. Зразумела, з людзьмі залежнымі тут, паколькі это хворыя людзі, то ў нейкім сэнсе, пакуль яны не зразумелі механізму сваёй хваробы, і ніхто не растлумачыў пакуль гэтага, і як з гэтым змагацца, тады як бы іх адказнасць меншая за свае паводзіны, за іх залежнасць. Але калі наступае такі момант, калі яны ўсё ж такі просяць аб дапамозе, павінен наступіць, калі яны папросяць аб дапамозе, і хтосьці ім растлумачыць, як дзейнічае іх хвароба, тая ці іншая залежнасць, чаму яна ў яго ўзнікае. І тады ўжо ён нясе і маральную адказнасць цалкам за тое, што робіць у выніку сваёй гэтай хваробы. Вось. Таму не можам, так як, можа, не ў горадзе, а ў вёсцы, там, які-нибудь ксёндз старэйшы будзе казаць там наказанні, грымець, што там алкаголікі тут не ходзяць у касцёл і сядзяць там 10 бабуляў, яму паддаківаюць, самыя алкаголікі, да? А там где-то у вёсцы, там, можа, доме, у гэтай жанчыны ёсць такі чалавек з такой праблемай, яна прыйдзе, яму скажа: «О, ксёндз зноў пра цябе казаў, які ты кепскі». В этом няма дапамогі. В этом няма дапамогі. Чалавек так яшчэ больш в сваёй хваробе прагрэсіруе. Падаць яму руку, конечно, все залежыць ад чалавека, але падаць яму нейкую руку дапамогі, сігнал аб дапамозе і гэтак далей. Ёсць столькі розных спецыялістаў у гэтых справах, толькі б гэтым карыстацца. І для мяне такі аргумент існавання Бога, што як узнікла вот это вялікі рух ананімных алкаголікаў, а в свеце мільёны людзей да яго належаць. У 30-е гады там быў адукаваны чалавек, который потым ён створыць этот рух, і ён ужо адчуў, што ён мае эту залежнасць, но ему лекары ўсе казалі: тебе, уже себе не вылечишь, все. Як толькі ты уже будешь вельмі напівацца, то там прыходь до нас, можа нейкімі лекамі мы поправим твой стан, а так то фактычна все, ты уже будешь співацца до конца жыцця. І ён зразумеў, што як ён стварыў якую праграму, што яму патрэбна нейкая вышэйшая сіла, каб яму з этого выйсці, і іншы чалавек з такой самай праблемай. І это все потым вырасла в мільёны людзей, рух мільёнаў людзей, якія справіліся. І яны не выздаравіць ніколі, але яны перасталі ужываць увогуле той рэчы, справіліся этой праблемай. До конца нават невядома як. Просто, не просто, але даверыўшыся Богу, даверыўшыся вышэйшай сіле. Я спробаваў заняць твоё месца, як Адам і Ева, сам стаць Богом, а вот ты займі сваё месца, я табе это перадам. Таму для мяне такі моцны аргумент, што вот тысячы ученых не маглі прыдумаць, як это зрабіць, а тут зноў трэба было просто вярнуцца да Бога і ў гэтым прызнаць сваё бяссілле і ў гэтым аздараўлівацца. Вось. Таму, так, столько мы, напэўна, як цяпер урачысты перыяд святочны, то не 45 будзем 35 гаварыць. Пытанняў у вас няма, а калі будзе, то іх лепш задаваць, калі ўсё заканчваецца, ці перад заняткамі, бо тут крычаць праз касцёл не вельмі добра. Калі узнікне пытанне, то скажыце мне, калі мяне сустрэнеце, і падымем. А так паступова далей будзем ісці па ўсіх запаведзях. І потым ужо скажам пра само біжмаванне, пра дары і плады Духа Святога, з чым біжмаванне звязана, і пра абрад біжмавання. Тым, хто не быў той раз і не слухаў нашыя заняткі, скажу, што на біжмаванні у нас павінен быць сведка біжмавання. Як пры хросце хросныя бацькі, так пры біжмаванні сведка. Сведка — это не Святлана, это свидетель.
У мужчин мужчина, у жанчын жанчына. Один свидетель. Это может быть наш хросны, который был на хросте. Это дозволяется. Может быть інший чоловік, якого ми самі вибрали, який уже дорослий, католік, охрещений і сам уже біжмований, сам уже прийняв той сакрамент. Ось. І ви бачите, що він може вам допомогти потім. Бо як хресні батьки своїм дітям допомагають хресним, так і гэты чоловік, якому ви вже виберете, з ним поговорите, уже тепер з ним поговорите, каб він згодився, буде молитися за вас всі гэтыя дні на біжмаванні, подарок потім вам подарить на біжмаванні, ось, і далей, може, з нейкімі пытаннямі будете да яго звяртацца. Цяпер паклапаціцеся, каб сведка у вас быў. Мужчына, жанчын, жанчына, католік, ужо біжмаваны. Встаньце, калі ласка, помолимся. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Отца и Сына и Духа Святого. Дякую, хто на імшу застаецца праз 25 хвілін, а хто дадому ідзе, то помоліться греху і додому можна ісці.